Ці прадаць Лукашенко амерыканцам нацыянальнае багацце? Да чаго можа прывесці загад дыктатара угнойваць глебу з соллю? Як абмяжуюць у правах вызваленых палітвязняў у сённяшнім аб'ектыве? З вами Віталь Бабін, запрашаю. Групу жанчын засудзілі на драконаўскія тэрміны зняволення ў справе дваравых чатаў. Вырак для Ірыны Якаўлевай і Анжэлы Агарок 8,5 гадоў. Для Вікторыі Грынько 9 гадоў калоніі. Дадаткова ўсім прысудзілі 45 тысячаў рублёў штрафу. У гэтай жа справе судзілі і Наталью Дароніну, мужа якой памілавалі ў межах угоды з ЗША. Яе пакаралі 8,5 гадамі калоніі. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва». Жанчыну абвінавацілі ў стварэнні экстрэмісцкага фармавання або ўдзеле ў ім, а таксама ў змове з мэтаю захопу ўлады. Вядома, што ў Наталі Даронінай праблемы з нагамі. Вырак кабеце агучылі 19 сакавіка, акурат у дзень, калі ў спісе памілаваных палітвязняў з'явілася імя ейнага мужа, жыхара Горак Сергея Дароніна. Тым часам ініцыятыва «Ружовыя касынкі» са спасылкаю на крыніцы паведамляе, што вызваленым палітвязням забаранілі карыстацца сімкамі і банкаўскімі карткамі. Некаторым вызваленым жанчынам не выдалі пашпартоў, заявіўшы, што яны нібыта згубленыя. Больш за тое, памілаваным палітвязням заявілі, што за любое нязначнае парушэнне альбо нават за нязначнае ўжыванне алкаголю іх могуць вярнуць за краты і прыгразілі закрываць іх у ізалятары на святы. А пакуль Лукашенко дэманстратыўна працягвае рэпрэсіі, ЗША заяўляюць аб прыпыненні санкцыяў і выказваюць зацікаўленасць у інвестыцыях. Як узурпатар выстаўляе на продаж нацыянальныя актывы, адначасова спрабуючы прымераць на сябе ролю гуманітарнага пасярэдніка, Андрэй Сульжыц. Лукашенко спрабаваў зацікавіць Белы дом беларускімі нетрамі. Напярэдадні ён агучыў дэталі магчымай вялікай угоды з ЗША, у цэнтры якой продаж калійнага прадпрыемства, верагодна, Нежинскага горна-абагачальнага камбінату за $3 мільярды. Богатые люди, что не заплатить? Они вон в день миллиард тратят на войну. Один день $1 миллиард. Ну, 3 дня, говорю, не повоюете, 3 миллиарда купите зато. Факт продажу любой, у тым ліку горназдабыўчай кампаніі амерыканцам, мог бы стаць паспяховым кейсам для ўсіх бакоў, мяркуе бізнесовец Александр Кнырович. Чым больш кампаній ЗША, тым менш уплыў Расіі. Гэта было бы вельмі добра і для Лукашенка, і для беларускіх дэмакратычных колаў. Гэта бы азначала значна больш незалежнасці. Але гэтага не будзе ніколі, пакуль Лукашенко кіруе краінай. Ніводная амерыканская кампанія, гледзячы на тое, што тварыў Лукашенко з іншымі замежнымі інвестарамі, не будзе ўспрымаць краіну як бяспечную краіну для інвестыцыяў. Пакуль у Менску і Вашынгтоне абмяркоўваюцца гіпатэтычныя выгады ад двухбаковых дамоўленасцяў, Вільня і Брусэль захоўваюць жорсткую пазіцыю. Літва сінхронна з ЕЗ працягваюць прытрымлівацца пастановы падоўжыць абмежаванне на год. Гэта не дазволіць Менску вярнуць калійныя ўгнаенні на больш маржынальныя рынкі праз адсутнасць таннага лагістычнага шляху праз порт Клайпеды. Таких наўпроставых выгад і таких паступленняў у бюджэце асабісты гаманец Лукашэнкі ад зняцця менавіта гэтых санкцыяў не будзе. Мы разумеем, што тое, што мы бачым зняццё санкцый беларускай калійнай кампаніі ці з Белкале, гэта пакуль такія крокі да той самай вялікай угоды, big deal паміж Трампам і Лукашенко. Самым нечаканым паваротам перамоваў сталася згадка першай лэдзі ЗША. Меланія Трамп нібыта перадала Лукашэнку спіс украінскіх дзяцей, якія, цытата, згубіліся на тэрыторыі Расіі. Дыктатар паабяцаў перадаць спіс Пуціну, але зрабіў характэрную гаворку: змагацца за гэта не буду. Гэта не выпадкова сказанае менавіта зараз, калі наступная працэсуальная стадыя ў міжнародным крымінальным судзе пачата. І там адзін з абвінавачванняў, якія рабіліся Лукашенко, гэта менавіта трансгранічныя рэпрэсіі. Паводле Міхаіла Кірылюка, Лукашенко намагаецца зрабіць выгляд, быццам не браў удзелу ў вывазе ўкраінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў Украіны, або, прынамсі, намагаецца паказальна выправіць наступствы гэтых злачынстваў. Андрэй Сульжыц, Белсат.
Они все взяты на контроль. У Беларусі хочуць угнойваць палі адкідамі калійнай вытворчасці. Улады называюць гэта аграрным эксперыментам і шукаюць формулу для павышэння ўраджайнасці, але эксперты папярэджваюць, такая хімія можа знішчыць глебу і ваду. Што задумалі ўлады і чым гэта пагражае, высвятляў Алесь Залеўскі. Слой положить органики, слой торфа, все это перемешать. И что получится? Наверное, хуже не будет. Агучыў яшчэ адну рацыяналізатарскую ідэю Лукашенка 10 сакавіка. А ўжо праз тыдзень чыноўнікі рапартуюць, эксперыменту быць. Сутнасць ноу-хау ад Лукашэнкі ў наступным. У працэсе здабычы калійных угнаенняў вакол руднікоў у Салігорску фармуюцца горы адкідаў вытворчасці, так званыя шламы, якія ў асноўным складаюцца з гліны і солі. Прагучала прапанова размешваць шламы з торфам і ўносіць у пясчаныя глебы Беларусі. Для того, чтобы земли бедные улучшить, да, они хотят торф смешать с органикой, но вот это и улучшить, не надо эту соль туда тащить, да. А причина, по какой-то, возможно, от гор избавиться, тогда, да, ну, просто растворите в воде, да назад залейте, вот как канадцы делают. В Канаде тоже очень много бедных земель, которые, ну, тоже технологии сельского хозяйства Канады не требуют этого и не хотят даже экспериментов на этом проводить. У Беларусі ад 40 до 50% глебаў пясчаныя ці супясчаныя, то бок кожнае другое поле слабое і вымагае сталага ўнясення ўгнаенняў, каб спраўляцца з паказнікамі ўрадлівасці. Але ў адрозненні ад іншых ідэяў Лукашэнкі, як кантроль цэнаў, у выніку чаго знікла бульба, ці ашчаджэнне на вулічных ліхтарах, пасля чаго краіна пагрузілася ў цемру, гэтым разам чыноўнікі ўзяліся за рэалізацыю ў абмежаваным выглядзе. Для тэсту новага спосабу угнаення глебы абралі поле на 20 гектараў побач з Астрашыцкім гарадком. Там жа месціцца і адна з рэзідэнцыяў Лукашэнкі. У выніку гэтай мяшанкі атрымаецца такыр. Гэта такі адмысловы від пустыні саланчаковай. Вось можна проста паглядзець, як яна выглядае. На мой погляд, гэта проста спроба за дзяржаўны кошт пазбавіцца ад гэтых вось гор велізарных адкідаў, што салігорскіх, што гомельскіх. Ці можа палепшыць такая мяшанка ўрадлівасць глебаў? Чыноўнікі кажуць пра першы вынік праз 2 гады, а эколагі раяць назіраць даўжэй. Цяжкія металы шламу могуць трапляць у грунтовыя воды і пагаршаць якасць пітной вады на прылеглай тэрыторыі. Алесь Залеўскі, Белсат. А у нас чарговая аптымізацыя раённай паліклінікі. Гэтым разам пастанавілі закрыць аддзяленне оталарынгалогіі ў Слуцку. Мясцовыя жыхары хвалююцца, а ў шпіталі запэўніваюць, нічога кардынальна не зменіцца. Ці так гэта высвятляла Наста Печанькова. 1 красавіка ў Слуцку перастане працаваць лор-аддзяленне. Цяпер дапамогу пацыентам з хваробамі вуха, горла, носа будуць надаваць у прыёмным пакоі паліклінікі. Працаваць там будуць 3 спецыяліста у 2 змены, у тым ліку ўначы, у выходныя і святы. Это скажется на доступности медицинской помощи. Наибольшая проблема, знаете ли, лор – это хирургическое отделение. И это не то, что там семейный врач, какой-нибудь участковый терапевт или педиатр может взять на себя. І калі экстранную дапамогу пацыентам здолеюць надаць і ў прыёмным аддзяленні, усе планавыя аперацыі будуць скіроўвацца ў іншыя шпіталі. У прыватнасці, Мінскую абласную дзіцячую клінічную больніцу адзначылі ў Слуцкай ЦРБ. Паводле эксперткі, гэта прывядзе да большага часу чакання, павелічэння чэргаў і нагрузкі на медыкаў. Аддзяленне ў Слуцку не адзінае, што сёлета трапіла пад закрыццё. З пачатку года ў Камянцы перастала працаваць радзільня. Мясцовым жыхаркам даводзіцца ездзіць на роды ў Кобрын і Берасце. А ў канцы мінулага года стала вядома, што больш не функцыянуе аддзяленне рэабілітацыі ў Свяцілавічах. Праўда, там яго не закрылі цалкам, а перанеслі ў Ветку. Гэтыя змены выглядаюць як вынік маштабнай аптымізацыі, запланаванай Міністэрствам аховы здароўя. У закрытых дакументах ведомства, што трапілі ў рукі Белполу, адзначаўся намер скараціць больш за 2000 пазіцыяў ад дактароў-спецыялістаў да сярэдняга медычнага персаналу. Гэтак чыноўнікі планавалі павысіць заробкі тым, хто застанецца ў сферы. Повысят они несколько зарплату вместе с нагрузкой, которая повысится в 2 раза. Ну и врач может быть какое-то время такой: ой, у меня побольше денежек, поработаю-ка я. Ну, 1-1,5 в таком темпе. Во-первых, это очень снизит качество, потому что и сейчас нагрузка предельная у врачей. Не факт, что кто-то и 1,5 года выдержит. Многие уволятся просто потому, что увидят количество своих новых обязанностей.
На нястачу медыку беларусы сістэматычна скардзяцца ў тык-току. Днямі пра немагчымасць трапіць да стаматолага павяла жыхарка Светлагорску. У Светлагорску ёсць паліклініка, дзе бясплатна можна вырваць зубы. Але ёсць маленькая праблема. У паліклініцы ніколі няма талонаў. Ні па вострым болі, ні па часе, ні без часу. Хто прыязджае з вёскі, ім таксама няма талонаў. У каментарах жанчыне патлумачылі, што прычына ў нястачы дактароў. На сакавік адзін хірург, таму так мала талонаў. Можна яшчэ і фельчараў спытаць. Можа быць, яны змогуць вам выдаліць зуб, калі ў іх на гэта ёсць паўнамоцтвы. Пра дэфіцыт дактароў сведчыць і колькасць абвестак у рэспубліканскай базе вакансіяў. На дзень 21 сакавіка там шукаюць больш за 2600 дактароў-спецыялістаў і каля 1300 асобаў малодшага персаналу. Настя Печанькова, Белсат. А цяпер да навінаў спорту. Менская хакейная «Дынамо» завяршыла рэгулярны сезон кантынентальнай хакейнай лігі перамогай над аўтамабілістам з Екатеринбургу. Наперадзе серыя плэй-офф, на гульні якой клуб істотна падняў цэны квіткоў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Разгром аўтамабіліста на Менскай-арэне адметны дублем амерыканскага нападніка Сэма Энаса, які давёў свой агульны лік закінутых шайбаў і асістаў да 89, чым паўтарыў ранейшы рэкорд турніру. Молодчики, хорошая победа. У нас куча рекордов. Сам жа Энас выказаў задавальненне кантынентальнай хакейнай лігай, у якой, на ягоную думку, гуляе шмат класных хакеістаў. Калі-небудзь я ўспомню ўсю сваю кар'еру, і гэтае дасягненне будзе адным з лепшых, калі не найлепшым. Для мяне і маёй сям'і гэта значыць многае. Дамагчыся гэтага поспеху тут, у Менску, пры такой падтрымцы, з такой камандай, гэта ўзрушае. Супернікамі зуброў у першай стадыі плэй-офф стануць іхныя аднаклубнікі з Масквы. Заўзятары «Дынамо» апошнімі днямі ў сацыяльных сетках абурыліся рэзкім узлётам цэнаў на квіткі. Некаторыя падаражэлі ў некалькі разоў. Цэны на першы і другі матчы складуць ад 60 да 120 рублёў. А спецыяльныя прапановы катэгорыі прэміум сягаюць нават 750 рублёў за квіток на адзін матч. У менскім «Дынамо» зусім берагі паблыталі з такімі цэнамі на квіткі ў плэй-офф. Паднялі іх роўна ў 2 разы ў параўнанні з леташнім сезонам. Яны там зусім ашалелі нажывацца на людзях. Ну што, сябры ў няшчасці, можа адкрыць грашовы збор на квіткі ў матчах плэй-офф. Хто гатовы заданаціць? Лепш бы я не бачыла гэтых цэнаў. З такімі цэнамі вы выклікалі толькі злосць у людзей. Адным махам абгадзілі ўсё добрае, што было ў сезоне. Пытаннем цэнаў на квіткі зацікавіліся нават у міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю, дзе папрасілі клуб патлумачыць падаражэнне. У «Дынамо» ў адказ запэўнілі, што цэны квіткоў на плэй-офф будуць трымаць пад пільным кантролем. У выніку на першую сустрэчу іх раскупілі ўсяго за гадзіну. Серыя зуброў з маскоўскім «Дынамо» стартуе з 2 матчаў у беларускай сталіцы ўжо ў аўторак. Наступны двубой на Менскай-арэне запланаваны на 26 сакавіка. Владзіслаў Корсак, Павел Алейнікаў, Белсат. У польскім Гданьску усталявалі крыж у гонар змагароў за вольную Беларусь. Урачыстае адкрыццё і асвячэнне адбылося сёння на гарнізонных могілках. Як паведамляе беларускае таварыства «Хатка», праект распачаўся яшчэ ў 2018 годзе. Усталяванне крыжа прафінансавала беларуская супольнасць. Агульны кошт праекту прыкладна 12 000 еўраў. Помнік прысвячаецца ўсім змагарам за вольную Беларусь з 1918 да 2023 года. Падарунак для дзетак ды іхных бацькоў Акадэмія навук запусціла партал беларускіх народных казак. Пры гэтым казкі там можна не толькі прачытаць, але і паслухаць. На сайце выкладзеныя арыгінальныя аўдыёзапісы з 60-х гадоў мінулага стагоддзя. Творы размеркаваныя па 6 асноўных жанравых групах. Для захоўвання беларускай культуры і традыцыяў беларускі этнацэнтр «Світанак» зладзіў у Вільні старажытны беларускі абрад гукання вясны, падчас якога удзельнікі праспявалі старажытныя вяснянкі, вадзілі карагоды, танчылі, бавіліся ў народныя гульні, пачаставалі аднаго птушкамі з цеста і гукалі сонца ды сапраўдную вясну.
сутнасць сённяшняга свята гэта адзначыць веснавое раўнадзенства, падзякаваць сусвет, падзякаваць прыроду за тое, што мы дажылі да вясны, перазімавалі. Ёсць і мова, ёсць культура, ёсць танцы, спевы, і нават няма адчування, што ты знаходзішся ў Літве. І такія месцы дазваляюць тебе адчуць то, што ты у сябе дома, у сябе на радзіме, калі няма магчымасці вярнуцца. Самім не забываць, каб людзям нагадаваць, каб традыцыя не парушалася. Так і рухаемся за колам. Шэрывуці плавалі, плавалі, самалымі... На гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашых сацыяльных сетках. Да сустрэчы на наступным тыдні.